Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні частка батальёна «Літвін» працавала на херсонскім напрамку. У тым ліку сапёры працягваюць размінаванне дэакупаваных тэрыторый. Мінамётчыкі і аэравыведка батальёна працавалі на харкаўскім напрамку разам з аэравыведкай і мінамётным разлікам палкавога падраздзялення БПЛА імя Мікіты Краўцова. Падраздзяленні выконвалі агульную баявую задачу. Падчас выведкі былі выяўлены апорны пункт, месца размяшчэння транспартных сродкаў і жывой сілы ворага. У выніку працы двух мінамётных разлікаў, якія карэктавалі БПЛА, ангары з тэхнікай і апорны пункт пашкоджаны. Таксама трапілі па месцу скаплення жывой сілы акупанта. Работали с бойцами с батальона «Литвина». Один миномет наш БПЛА, второй миномет их. Общая разведка была. Нашли ангар с техникой, нашли ВСПшки, подожгли, и так будем продолжать в том же духе. Слава Украине, живе Беларусь! Падчас выканання баявой задачы была адзначана патужная праца РЭП ворага. У выніку чаго аэравыведка батальёна «Літвін» страціла 2 дроны. Баявыя птушкі – гэта адзін з галоўных элементаў сучаснай вайны і эфектыўнага выканання задач. Дроны, як і аўтамабілі, увесь час расходны матэрыял на вайне. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўся інфармацыя знаходзіцца на нашым сайце і ў апісанні да прэс-рэліза. Таксама ваяры палкавога БПЛА на мінулым тыдні трэніраваліся лятаць на буйных дронах і самалётах. Падраздзяленне развіваецца і штодня набывае ўсё больш вопыта. Батальён «Волат» працягвае працу ў Бахмуце. На жаль, падрабязнасці мы ўсё яшчэ не можам раскрываць. Але як толькі з'явіцца такая магчымасць, то ўсе падрабязнасці аперацый батальёна і відэа з фронта іншых падраздзяленняў можна будзе ўбачыць ва ўсіх сацыяльных сетках палка. Матарызаванае падраздзяленне палка Каліноўскага на мінулым тыдні разам з сумежнікамі выцягнула танк Т-64 серай зоны, амаль перад вачыма акупантаў. Падрабязнасці па тэхніцы будуць пазней. Медрота палка Каліноўскага працуе на бахмуцкім накірунку, аказвае падтрымку батальёну «Волат» і сумежным падраздзяленням. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. Нагадаем, што ў палку ідуць наборы шэрага спецыялістаў – кіроўцы, аўтамеханікі, аналітыкі і іншыя. Усе падрабязнасці можна знайсці ў сацыяльных сетках палка і на сайце. Дасылайце свае заяўкі ў наш чат-бот. Яшчэ раз нагадаем, што спасылку на бот можна браць толькі з афіцыйных крыніц палка. Дбайце пра сваю бяспеку. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!